26 фотоздымкаў і адпаведна 26 ініцыятыў, якія рэалізаваны пры фінансавай падтрымцы Еўрапейскага саюза. Увогуле ідэя распрацоўкі праекту па развіцці тэрыторый у жыхароў Беларусі знайшла шырокую падтрымку. Тым больш, што нейкіх абмежаванняў у тэматыцы няма. Энергетыка, бяспека прадуктаў харчавання, ахова здароўя, адукацыя, культура. Галоўнае змяніць жыццё да лепшага для людзей, якія побач, і сябе асабіста. Та і мальчик інвалід калясачнік, который благодаря проекту общается со своими друзьями, миксует музыку, готовит еду, угощает потом своих друзей и родителей. Например, есть героиня Софья, которая всю свою жизнь собирала истории о своем крае. Благодаря проекту она смогла издать книгу, которую теперь можно читать. Штогод на рэалізацыю праектаў і праграм з Беларусю Еўрасаюз выдаткоўвае каля 20 мільёнаў еўра. Прычым гэтае супрацоўніцтва працягваецца ўжо больш як 20 гадоў. Фотавыстава «Праекты ў асобах» – своеасаблівая творчая справаздача аб зробленым сярод яе герояў, людзі, пра якіх рэдка ўзгадваюць у афіцыйных выступленнях, але якія на справе ўносяць рэальны ўклад у развіццё беларускіх тэрыторый. Зразумела, расказаць аб усіх у рамках адной выставы немагчыма. За ўвесь час рэалізавана ці яшчэ рэалізуецца каля 100 праектаў, але галоўнае это досягнуто. Очень большущая география по нашей Беларуси. Мы где-то в день наезжали по 900 километров. Иногда бывало так. Вот. Ну, чтобы вот на час провести с героем время и сфотографировать. Сложно было придумать концепцию каждого снимка, каждую историю. Вот. Потому что обязательно было условие, чтобы в кадре была привязка героя к своему проекту, который он представляет. Выстава ў Гомелі будзе працаваць да 22 верасня. Арганізатары вельмі спадзяюцца, што яна не толькі стане крыніцай карыснай інфармацыі, але і падштурхне жыхароў рэгіёна да распрацоўкі ўласных праектаў. Алексей Сінцюроў, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.